Выпускник Петербургской академии мастацтваў Юрий Пен приехал у Витебск у 1896 году. Гэтаму гораду ён присвятил больше за 40 годов жыцця и самый плённы перыяд своей творчасці. Тут у Витебску, які стаў для Юрия Пена родным, мастак написал больше за 1000 твораў. А школа малявання и живопису, открытая Пеном у 1897 году, поклала пачатак професійнай мастацкай адукацыі на Беларуси и стала пачынальніцай традыцый Витебской мастацкай школы. А сам Пен был выкладчиком Марка Шагала, Лазара Лисицкага и іншых вядомых мастакоў. Витебский областный краязнаўчы музей валодае багацейшай калекцыяй карцін Пена. Выстава, якая прыехала ў Брэст, толькі частка яе, але і яна дае брэстаўчанам унікальную магчымасць пазнаёміцца з вялікай творчасцю вялікага мастака. Эта выстава уже побывала во всех областных центрах Республики Беларусь, у столицы нашей краины, у Латвии, у Литве. Зараз мы рыхтуем частку работ з нашей коллекции у Москву, у музей еврейской толерантности. Тому я лічу, что Брест повинен был так само побачить Пена, потому что это наше такое выбитное імя наравне с Шагалом, а может нават и больше такое значное. Паміж брэсцкім і віцебскім краязнаўчым музеямі яшчэ 5 гадоў таму была падпісана дамова аб культурным супрацоўніцтве і абменных выставах. Таму не выпадкова ўсё часцей віцебскія мастакі экспаніруюцца ў заходнім рэгіёне. Не так даўно у выставачнай зале на Савецкай адкрылася выстава паслядоўнікаў віцебскай мастацкай школы. Цяпер Брэст прымае Пена. Надо сказать, что Витебская художественная школа – это классическая школа нашей живописи, в общем-то уникальное явление для Республики Беларусь, неповторимое, и та, которую, в общем-то, должна гордиться вся Беларусь. Вот это наше историческое культурное достояние, которое мы должны пропагандировать на всей территории нашей страны. Проникненные живые портреты жыхароў Витебска ў пераважнай большасці яўрэйскай нацыянальнасці, быт гэтых людзей, які адлюстроўвае нацыянальны каларыт, і, канешне, романтычныя пейзажы, у якіх непаўторны старажытны горад над заходняй дзвіной. З усім гэтым брастаўчане могуць пазнаёміцца ў музеі выратаваныя мастацкія каштоўнасці да 22 кастрычніка. Людмила Салзина, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».